Корупційна схема у Ворші, таємнича резиденція Лукашенки і як не згубіться у лісі у грибний сезон. На Белсаті новини суботи. Я, Олесь Залевский, вітаю щиро. І коли вам безпечно, закликаю поставити лайк нашому відео, тоді більше людей довідається про новини по-білоруську і без цензури. На гэтым тыдні Лукашенко сустрэўся з прэзідэнтам Інданезіі Прабоя Суб'янта. Той знянацку прылецеў у Беларусь з неанансаваным візітам. Аднак звярнуў на сябе ўвагу нават не сам факт візіту, а тое, дзе адбылася сустрэча. Прапаганда раптам паказала адну з самых загадкавых рэзідэнцый Лукашэнкі. Што пра яе вядома ў нашым наступным матэрыяле? Візіт Прабоя Суб'янта ў Беларусь быў наколькі нечаканы, настолькі і кароткі. У Менску інданезійскі прэзідэнт прабыў літаральна некалькі гадзінаў і паспеў перагаварыць з Лукашэнкам у нефармальнай абстаноўцы. Tidak lama juga akan berkunjung ke Indonesia. Еще раз огромное спасибо, уважаемый господин президент, что вы принимаете меня в своем доме. Дзе адбываецца сустрэча, наўпрост не згадваецца. Аднак Лукашенко падкрэслівае асаблівасць гэтага месца. После восстановления этого дома, это был дом военных, до вас только президент Путин здесь дома был. И очень-очень давно, еще до его восстановления, Си Цзиньпин с семьей. Поэтому вот три таких великих человека вместе с вами здесь у меня были в гостях. Наша Ніва сцвярджае, што гаворка ідзе пра рэзідэнцыю Азёрная каля страшыцкага гарадка. Калі была сядзіба графоў Тышкевіча ў 18 стагоддзі сталася месцам пражывання Лукашэнкі, невядома. Як піша «Зеркало», пераехаў ён сюды прыкладна ў той час, як ягоны малодшы сын Мікалай пайшоў у школу. Упершыню ў кадр рэзідэнцыя трапіла ў 2011-м, калі Лукашенко вадзіў тут з экскурсіяй Путина. Ну, по сути, эта резиденция, это основная резиденция, это место, где живет Лукашенко постоянно. Но это, по сути, и противоречит закону. Лукашенко может быть только одно, то есть рабочее место в Минске, совмещенное с жилым помещением, и одна дача. То есть рабочим местом является это Дворец Независимости, а такой дачей является Дрозды. Галоўны дом рэзідэнцыі паказалі ўпершыню за доўгі час. Звычайна яго не дэманструюць у сюжэтах прапаганды, як і пазбягаюць назвы сядзібы. Потому что свои желания мы загадываем, держа на руках кроликов с президентского подворья. У Азёрнай месціцца не толькі так званы падворак Лукашэнкі з козачкамі і трусікамі, але і ягоныя палі. Акурат тут ён на камеру збірае кавуны, капае бульбу, нарыхтоўвае сена і корміць уласнаручна вырашчанай гароднінай амерыканскіх зорак. Кушай на здоровье, это очень полезно. Апошнім часам гасцей Лукашенко возіць у іншыя рэзідэнцыі. Гэтак у пачатку красавіка пакістанскага прэм'ера Лукашенко з сынамі прымаў у Краснасельскім. Пра будаўніцтва шыкоўнага комплексу за 40 кіламетраў ад Менску Белсат даведаўся яшчэ ў 2017-м. Сёлета Белпол выпусціў расследаванне пра тое, хто аплаціў рэзідэнцыю са спа-комплексам на амаль 1000 квадратных метраў і верталётнай пляцоўкай за $100 000. Резиденция строилась российским олигархом Михаилом Гуцериевым. Но строилась она не для него, а для Лукашенко. Сам комплекс состоит из 5 домов жилого типа, гаража и вип-гаража, спортивной площадки, пирса, спа-центра, который совмещен с бассейном, домиком охотника и рыбака, вертолетной площадкой. Имеется на территории резиденции спортивная площадка и теннисные корты. Агулам вядома пра 17 рэзідэнцыяў Лукашэнкі толькі на тэрыторыі Беларусі. Яшчэ адну, паводле інфармацыі Белполу, цяпер будуюць у расійскім Сочы. Антон Бяздольны, Белсат. Як паведамляе французскае выданне Intelligence Online, раптоўны візіт у Менск прэзідэнта Інданезіі Прабоя Суб'янта мог быць звязаны з намерам набыць зброю ў Беларусі, хаця сам кіраўнік Інданезіі тлумачыў паездку ў нашу краіну перамовамі пра ўгнаенні. І да іншых тэмаў. Стала вядома, якія беларускія прадпрыемствы трапілі ў 18-й пакет санкцыяў еўразвязу, узгоднены Брусэлем напярэдадні. У спісу залучылі 8 юрыдычных асобаў і 4 банкі з Беларусі. Пад абмежаванні, якія прадугледжваюць замарожванне актываў і забарону на перадачу фінансавых ці іншых рэсурсаў, трапілі вытворцы беспілотнікаў і аптычна-электроннага абсталявання дэталяў для нафтагазавай галіны ды іншыя прадпрыемствы, што падтрымліваюць расійскую агрэсію супраць Украіны. У дачыненні Белаграпрамбанку, банку Дабрабыт, банку развіцця і Белінвестбанку, якія раней адключылі ад SWIFT, увялі больш жорсткія захады, поўную забарону на трансакцыі.
А ў Воршы тым часам выкрылі карупцыйную схему ў сельскай гаспадарцы. Службовыя асобы за грошы дапамагалі прадпрымальнікам браць тэндары на абслугоўванне аграпрамысловай тэхнікі. 2 мужчынаў затрымалі акурат у момант атрымання хабару. Ім пагражае ад 7 до 15 гадоў пазбаўлення волі. Оперативники по борьбе с экономическими преступлениями Витебщины при силовой поддержке ОМОН задержали 37-летнего жителя Орши. Мужчина, являясь должностным лицом, занимающим ответственное положение, совместно с директором сельскохозяйственной организации, используя свои служебные полномочия, обеспечивал победу коммерческой организации в закупках услуг по ремонту сельхозтехники, принадлежащей предприятиям Аршанского района. За это директор коммерческой организации и его представитель передали фигурантам в качестве взятки 20 тысяч рублей. Улады Беларусі працягваюць рыхтавацца да вайны. Сёння стала вядома, што Лукашенко падпісаў указ пра дадатковыя захады забеспячэння ўзброеных сілаў у выпадку мабілізацыі ці падчас ваеннага становішча. Змены датычаць вайскова-транспартавых абавязкаў. Паводле дакументу цяпер адпаведныя абавязкі распаўсюджваюцца не толькі на транспартныя сродкі дзяржаўных арганізацыяў, але і на аўты кампаній і грамадзянаў, нават калі тыя атрымалі іх паводле дамовы лізінг. У скарэктаваным указе ўдакладняюць, якім чынам будуць вызначацца мабілізацыйныя заданні для дастаўцаў транспарту і крытэры ўліку. Не трапляюць у шэрагі абавязкаў транспартавыя сродкі дыпламатычных прадстаўніцтваў і консульскіх установаў іншых краінаў, замежных і міжнародных арганізацыяў. У свеце расце колькасць людзей, у якіх развіваецца посттраўматычны стрэсавы разлад, у скароце ПТСР. Афіцыйную статыстыку збірае Сусветная арганізацыя здароўя. Расце таксама шэраг псіхічных і фізічных праблемаў, што зрабіліся пабочнымі эфектамі сучаснасці. Інфармацыйныя стрэсы, перагрузкі на працы і ў побыце. Пра тое, як на нас уплываюць канфлікты, навіны і нават звычайны Інстаграм, ведае Юлія Тельпук. Регулярные атаки на Киев змушаюць людей хавацца ў метро, дзе можна дазволіць сабе некалькі гадзінаў бяспечнага сна. Кіяўлянка Дар'я Славіцкая з 2-гадовым сынам начуюць пад зямлёю 2-3 разы на тыдзень. Калі б наша псіхіка ўсё памятала, мы б, напэўна, даўно памерлі. Раней мы сядзелі ў метро да 5 ранку, а потым ішлі дадому адсыпацца. Але навокал было ціха. Цяпер ніводная атака не праходзіць ціха. Псіхіка абараняецца, але паступова прасядае. Дар'я нервова сочыць за паведамленнямі ў тэлеграм-каналах, баіцца не пачуць сігналаў трывогі, амаль не спіць. Дасыпанне прыводзіць да страты канцэнтрацыі, памяці, зніжэння когнітыўных функцыяў, выклікае перапады настрою, эмацыйныя спады, крайнюю трывожнасць і апатыю. Падобнае перажываюць цяпер жыхары ў Сірыі, сектары Газа, Іране, Ліване і іншых зонах канфлікту. Але вайна толькі адна з прычынаў развіцця посттраўматычнага стрэсавага разладу. Паводле ацэнак Сусветнай арганізацыі здароўя, каля 4% насельніцтва свету на пэўным этапе жыцця сутыкаюцца з ПТСР. І на 25% у свеце вырасла агульная колькасць трывожных разладаў у прамежку 2020-2024 год. Пачалася хваля з пандэміяй, звязанай са страхамі, стратамі і няпэўнасцю. У беларусаў на ковід наклаўся унутрыпалітычны крызіс, а праз 2 гады вайна Расіі супраць Украіны з саўдзелам беларускага рэжыму. Многія абралі уцёкі за мяжу. Есть такое понятие, как травма свидетеля. Это очень важная, очень серьезная история, когда человек фактически не находится в воронке каких-то событий, но он за этим наблюдает через новости, через видео, через подкасты. Это может влиять на него точно так же, как если бы он находился там. Потому что наш мозг смотрит эти картинки и отправляет сигнал об опасности. У выніку запускаецца стрэсавая рэакцыя, здольная змяніць гарманальны фон. Калі вы, аднак, знаходзіцеся ў бяспецы, кажа псіхатэрапеўтка, можаце зменшаць сваё ўцягванне ў стрэс. Але і тут усё залежыць ад сітуацыі. Напрыклад, былы палітвязень Андрэй Аўсіевіч пасля 3 гадоў за кратамі цяжка праходзіць наладжанне побыту ў эміграцыі. Иногда просто бывает так накатывает, что сидишь, руки ложишь на голову и пытаешься свернуться, потому что реально голова начинает кипеть, и даже не можешь ничего делать, ни о чем думать, просто вот в этот момент
сидишь и думаешь, а что мне делать, куда мне двигаться и вообще, что вообще сейчас со мной происходит. Трывога, парушэнні сну, панічныя атакі, апатыя і іншыя перажыванні здараюцца і ў людзей са, здавалася б, спакойнымі лёсамі. Вінаваты інфармацыйны шум. Социальные сети, даже если это контент не какой-то тревожный и вот такой новостной, напряженный, он все равно запускает такую, знаете, цепочку сравнения. Мы начинаем сравнивать, смотреть на эти идеальные жизни. Невыпадкова на спакойную ноч раяць адкласці тэлефон на некалькі гадзін да сну. Калі ж вы адчуваеце псіхічныя змены, не спрабуйце спраўляцца самі, звярніцеся па кваліфікаваную дапамогу да спецыялістаў. Шукайце падтрымання сярод блізкіх. Юлія Цельпук, Белсат. Завтра жыхары сталіцы могуць далучыцца да экалагічнай ініцыятывы ды зрабіць свой унёсак у перапрацоўванне адкідаў. Для гэтага трэба прыйсці на фудкорт Літбір двор па адресе Гекалы 5 і прынесці з сабой пустыя пластыкавыя бутэлькі. Збор ініцыюе акцыянернае таварыства «Лідскае піва». Увесь сабраны пластык адправяць на перапрацоўванне, а пазней з яго зробяць дэкаратыўнае кашпо, якія з'явіцца на тэрыторыі прасторы. У адмысловы экабокс можна кінуць бутэлькі з-пад напояў аб'ёмам ад 330 мл да 2 літраў. Арганізатары адзначаюць, перад здачаю бутэлькі трэба папярэдне змяць. Кампанія абяцае абаронцам экалогіі падарункі. Напрыклад, за 10 бутэлек можна будзе атрымаць эка-асадку, а за 20 – стыльны шопар. Грыбны сезон у разгары, і беларусы дзеляцца ў соцсетках неймавернымі вынікамі паходаў у лісіцы. Тым часам за апошні тыдзень МНС Беларусі ледзь не штодня паведамляе пра 1-2 чалавек, якія заблукалі ў лесе. Часцей за ўсё гэта пенсіянеры. Як падрыхтавацца да паходу ў грыбы і што рабіць, калі раптам заблудзілі? Высвятляла Марыя Сысой. Пацаны, дзяўчаты, во прыляце ў збору. Насабачыў грыбоў. Беларусы радуюцца багатаму ўраджаю грыбоў. Адныя хваляцца, што назбіралі 50 кіло, другія аж 78. Праўда, ягадаў і баравікоў няма, але ліпеньскія дажджы спрыяюць прынамсі лісічкам. А значыць, паболела грыбнікоў у лясах і заблуканых таксама. Толькі за гэты тыдзень у краіне шукалі як мінімум 6 чалавек. Как вы себя чувствуете? Все хорошо, не переживайте. Паводле Міністэрства ўнутраных справаў Беларусі у апошнія дзесяцігоддзі ў лясах губляюцца ад 120 до 420 чалавек штогод. З пачатку лета ратавальнікі некалькі разоў на тыдзень паведамляюць пра тых, хто заблукаў у лесе. Долго ходили? Ой, очень долговато. Долговато? Как состояние ваше? Нормально, просто заблудились. Чуть-чуть заблудились, да? Паводле статыстыкі Міністэрства надзвычайных сітуацыяў найчасцей збіваюцца з дарогі людзі сталага веку. У пошуку ўдзельнічаюць не толькі ратавальнікі, але і валанцёры. Выкарыстоўваюць у тым ліку і беспілотнікі. С помощью беспилотной авиации мы можем это поиск людей практически каждую ночь, особенно в летний период. Наши специалисты выезжают совместно с республиканским отрядом специального назначения. Для походу ў лес варта як след падрыхтавацца. Дасведчаныя грыбнікі раяць узяць з сабой ваду, запас харчоў, запалкі і запальнічку, нож, ліхтарык, тэлефоны пауэрбэнк, дажджавік, цёплае адзенне і мінімальную аптэчку. Я б раіў у лес апранаць менавіта то адзенне, якое было б заўважнае. Калі вы згубіліся, то у вас значна лягчэй знайсці, напрыклад, у нейкай светлай вопратцы, чым вы апранеце нейкі камуфляж. Плюс да ўсяго, калі ўжо браць яшчэ праблему клещей, то, конечно же, на светлым адзенні клеща знайсці значна лягчэй. Калі ж вы заблукалі, то трэба прытрымлівацца базавых правілаў. Рухайцеся ў адным кірунку. У выпадку, калі дайшлі да лэп ці дарогі, ідзіце ўздоўж. Гэта шанец дайсці да населенага пункту. Калі ж пачынае змяркацца, то лепей перачакайце на адным месцы. Самае небяспечнае перасоўванне ў лесе, у цемры, што можна пашкодзіць вочы, умоўна кажучы, выкалаць проста-напроста вока, плюс что-то пошкодить ноги, но нават переломать их, там
продираючись. Выключэннем для руху ноччу можа быць экстранная неабходнасць і небяспека жыццю. У астатніх жа выпадках, акрамя таго, што ўзнікае небяспека траўмы, у цемры чалавек дэзарыентаваны і толькі больш заблытвае свае сляды. І вядома, ратавальнікі раяць не забывацца пра важныя функцыі нашых тэлефонаў. Калі вы збіраецеся ў грыбы, напішыце блізкім, куды канкрэтна і дашліце кропку на мапе. Як толькі вы дайшлі ці даехалі да лесу, скіньце геалакацыю вашай стартавай кропкі. А калі вы заблукалі, а тэлефон вось-вось сядзе, паспрабуйце даслаць каардынаты яшчэ раз. І калі ў вас атрымалася, то лепей на гэтым месцы і застацца. Марыя Сысой, Белсат. Ну а мы застаемся ў эфіры, хоць на гэтым аб'ектыве у нас все. Дзякуем за ваши упадабанні і каментары. Подписывайтесь на наш тэлеграм, QR-код на ваших экранах, але з захаваннем захадаў бяспекі. А цяпер прапаную агляд матэрыялаў з сацыяльных сетак і сайту Белсат. Онлайн у вашай увазе. У Беларусі скончыўся прыём дакументаў у вышэйшыя навучальныя установы. Вынікі залічэння на бюджэт можна будзе даведацца 27 ліпеня. А пакуль нашыя калегі з інтэрнэт-старонкі belsat.eu паглядзелі, якія спецыяльнасці папулярныя ў беларускіх абітурыентаў, а якія не вельмі. На амаль 32 тысячы бюджэтных месцаў у ВНУ дакументы падалі 46 тысяч абітурыентаў. Такім чынам, у краіне конкурс склаў у сярэднім 1,4 чалавека на месца. Да гэтай лічбы дадаюцца каля 11 тысячаў ужо залічаных мэтавікоў, пераможцаў алімпіядаў, уладальнікаў залатых і срэбных медалёў, а таксама дыпломаў з адзнакаю пасля каледжаў. Паводле міністра адукацыі Андрэя Іванца, конкурс больш за 5 чалавек на месца быў на такія спецыяльнасці, як графічны і мультымедыя дызайн, інфармацыйныя сістэмы і тэхналогіі, правазнаўства, педыятрыя. Самыя ж высокія патрабаванні былі на спецыяльнасцях стаматалогія, сусветная эканоміка, міжнародная эканоміка і гандаль, прыкладная інфарматыка, куды падаваліся абітурыенты, якія набралі сумарна больш за 390 балаў з 400 магчымых. Падрабязнасці пра набор у рэгіянальныя універсітэты чытайце ў артыкуле Рамана Шавеля на сайце Белсату. У Беларусі ўпершыню за амаль 100 гадоў упалявалі мядзведзя. Напярэдадні беларускае таварыства паляўнічых і рыбаловаў разыграла афіцыйны дазвол на права палявання на звера. Чаму дазволілі паляваць на жывёліну, што зусім нядаўна была ў чырвонай кнізе Беларусі? Разбіраліся калегі з сайту Белсату. Паводле дзяржаўнай інспекцыі аховы жывёльнага і расліннага свету, мядзведзі больш не маюць патрэбы ў самай высокай ступені аховы. Іхная колькасць перавысіла мінімальны парог. Аднак актуальных звестак пра колькасць мядзведзяў няма. Паводле Белстату ў 2019 годзе папуляцыю ацэньвалі прыкладна на 19 асобінаў, у 2020 каля 42, а ў 2021 ужо 580 мядзведзяў. Вось як выглядала апошняя статыстыка ад Міністэрства прыродных рэсурсаў і аховы навакольнага асяроддзя. Колькасць мядзведзяў у 2023 годзе склала 700 асобінаў. Іхны распаўсюд на тэрыторыі краіны нераўнамерны. Няма падставаў казаць, што колькасць гэтага віду дасягнула свайго аптымальнага значэння, пры якім забяспечвалася б захаванне ў доўгатэрміновай перспектыве. Колькі ж каштуе дазвол на здабычу бурага мядзведзя беларусам ці замежнікам? Адказ чытайце ў артыкуле Тэсы Анейды на belsat.eu. А вось у беларускай вёсцы расце сапраўднае прадпрымальніцкае пакаленне. Карыстальнік сацсетак заўважыў, як у адной з вёсак падчас вакацыяў школьнікі вырашылі трошкі падзарабіць. Відэа глядзіце ў тэлеграме Белсату і проста зараз у нашым эфіры. Что сегодня продаем? Васильки. Васильки. И сколько всех? 9. Вот еще Сколько за все? А вот там скидка есть? Есть. Сколько будет? Вот смотрите, один стоит 4 рубля. Да. Там 9. Получается, там 36, мы можем вам дать за 33 все. О, учитывая, что вчера еще покупал? Да. Ну, давайте. Все? Да. Влад, иди сюда. Влад, иди сюда. Вот первые. Первое. Держите 40, без дачи. Спасибо. Незвычайны спосаб махлярства заўважылі на адным з рынкаў Полацку. Прадавачка падманвала пакупнікоў, падкладаючы на вагі персік. Гэтае відэа заўважылі нашыя калегі з СММ-рэдакцыі. Паглядзець яго можна таксама на старонцы Белсату ў Фэйсбуку.